самаразуменне сябе беларусамі, яно не мусіць быць у прыярытэтах. И вот их как-то заставили быть нацией. Мы з'яўляемся де-факто часткой русского мира. Так это может быть не Россия такая мощная, это просто у вас как-то вот компас сбит не в ту сторону, как бы стрелка не туда поворачивает. Мы будем говорить про национальную идею. Мы живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Циником выступаете все. Идея X на Еврорадио. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, вядучыя праграмы Зміцер Лукашук і віртуальна з намі басаногі філосаф Максім Гаруноў. Сёння шукаць і намацваць нацыянальную ідэю будзем па-паліталагічны, з палітолагам. Ці з паліталагіняй, як правильно сказаць, Вольгай Харламовой. Добрый день, Вольга. Добрый день. Мяне цалкам задавальняе палітолог. Я не вялікі аматар фемінітываў там, дзе яны не патрэбныя, не абавязкова патрэбныя. Ну, вось бачыце, вы мяне, можна сказаць, зараз уратавалі ад прыхільнікаў і цаў фемінітываў. Зато я сама подставилась под гэтых прыхільніцаў фемінітываў. Давайте паспрабуем, вот, каб вы і далей вот так вот падстаўляліся па розных іншых пытаннях. Напрыклад, па пытанню нацыянальнай ідэі. А ўвогуле, нацыянальная ідэя для вас гэта што? Вот нас часам кажуць, что вот вы тут разважаете про национальную идею, они вот вызначили, что гэта такое. Вот вы для себе вызначили ввогуле так чисто, ну так, может быть, так, что гэта такое для вас национальная идея? Калі раней да жнівеньскіх падзеяў, для мяне нацыянальная ідэя гэта было досыць такое нерэальнае разуменне. Да? Там былі нейкія вызначэнні, былі нейкія пералікі патрабаванняў, пералікі чаканняў, і гэта была нацыянальная ідэя. То падзеі, жнівеньскія падзеі, яны асабіста для мяне вельмі дакладна вызначылі. Нацыянальная ідэя – гэта пытанне адсутнасці прыярытэтаў. Вот мы зараз размаўляем аб тым, што разбярэмся з гэтым пытаннем, а пасля зоймемся ўсім астатнім. Мовай, культурай, гісторыяй, традыцыяй. Вот для мяне, пакуль мы так кажам, гэта не пра нацыянальную ідэю, таму што пытанне мовы, пытанне гісторыі, пытанне самаўспрыняцця, самаразумення сябе беларусамі, яно не мусіць быць у прыярытэтах. Яно мусіць быць у каштоўнасцях. Да? Гэта іншыя крытэрыі, гэта іншы ўзровень успрыняцця дэфініцый. І калі мы мова перадусім, гісторыя перадусім, наконт всяго астатняга тады можна разважаць і тады можна вырашаць. Вось гэта першачарговае, гэта другаснае, але каштоўнасці яны не у межах, не у уяўленні прыярытэтным. Але як мне падаецца, там Макс, можа быць, хацеў нешта сказаць, але як мне падаецца, вот гэта вот тое, што вы сказалі, мова там перадусім, гісторыя перадусім, вот гэтыя каштоўнасці, яны для нацыі, для тых, хто з'яўляецца нацыяй. А беларусы нацыя? Беларусы апошнім часам спрабуюць намацаць гэтую нацыю. Як для украінцаў крытэрыем, дакладней, момантам пачатку сучаснага станаўлення нацыі стаў 14 год, так для беларусаў момантам станаўлення як нацыі стаў жнівень. І мы спрабуем намацаць, да, мы спрабуем вызначыцца, што такое беларусы як нацыя. А кім мы былі да жніўня 2020 года? Нас адзін персанаж назваў народцам. І пакуль няма разумення, хто мы, да, пакуль няма уяўлення, а што з'яўляецца каштоўнасцямі нацыі, мы не нация. Слушайте, а со стороны это вот выглядит так, как будто бы вот есть люди, которые проживают на территории Республики Беларусь, вот их там 9,5 миллионов, может, чуть меньше, и вот их
как-то заставили быть нацией. Потому что сами они, в общем, как бы ни к чему такому особо и не стремились. То есть, если вы говорите, что до августа прошлого года, даже июня, никто особо ни о чем таком не задумывался, и 30 лет эту территорию населяли просто люди, как бы туземцы, тутейшие, то, в общем, получается, как будто бы это такое вот насилие со стороны. То есть не белорусы хотят быть белорусами, хотят себе государства, а все соседние народы договорились, что, в общем, вот эти люди будут белорусами. Вам так не кажется? Не, мне так не падаецца. Мы, калі мы кажам пра нацыю, пра мову, пра самаўспрыняццё, то мы мусім яшчэ зразумець адну дробязь. Мова – гэта не толькі каштоўнасць сёння. Сёння мова – гэта яшчэ і пэўная гарантыя нацыянальнай бяспекі, прычым не дзяржаўнай нацыянальнай бяспекі, а менавіта нацыянальнай бяспекі. І тое, што у украінцаў іншае стаўленне да мовы, не такое, як у беларусаў, яно дала пэўныя шансы атрымаць тое, што Украіна атрымала, украінская нацыя атрымала ў 2014 годзе. Яны досыць хутка здолелі пераключыцца з расейскамоўных інфармацыйных крыніцаў на свае крыніцы. Для беларусаў гэта практычна немагчыма. Большасць інфармацыі, якую атрымліваюць беларусы, яна расейскамоўная. Прычым неістотна, гэта расейскамоўная інфармацыя ад беларускіх сродкаў масавай інфармацыі, ці гэта расейскамоўная інфармацыя ад расейскіх сродкаў масавай інфармацыі. З-за таго, што у беларусаў няма той нацыянальнай ідэі, якая ёсць, напрыклад, ва ўкраінцаў, ва ўкраіне, мы з'яўляемся дэ-факта часткай рускага міра. З-за таго, што мы тыя, каго з пункту гледжання расейскага міра трэба абараняць. Бо як жа, гэта ж расейскамоўныя. Нам спрабуюць навязаць нейкую незразумелую мову, нас прымушаюць размаўляць на гэтай мове. І калі мы пачытаем форумы, сённяшнія форумы беларусаў, мы нават сярод прыхільнікаў пераменаў сутыкаемся з тым, што як жа, я ж это рускаязычная, и меня пробуют заставить говорить по-белорусски. Я не хочу, а вы требуете, вы пытаетесь заставить меня говорить по-русски. И вельми цяжка патлумачыць, да размаўляйце вы на любой мове. Размаўляйце па-расейску, па-польску, па-літоўску, гэта ваше право. Але асноўная інфармацыя, асноўнае забеспячэнне ў дзяржаве мусіць весціся па-беларуску. І гэта дазволіць вывесці беларусаў, вывесці беларускую нацыю з-пад уплыву расійскай культуры, расійскага міру. А беларусы хотят этого? Ну, как вам кажется? Гэта не хоча ніхто. І украінцы таксама не моцна хацелі жыць у тых умовах, якія для іх стварае украінскі закон аб мовах. Таму што любая мова, на якой мы не размаўляем пастаянна, гэта дадатковая праца. Чалавек па прыродзе сваёй досыць ленівы. І любыя высілкі, яны для большасці успрымаюцца не вельмі пазітыўна. Гэта вучыць мову, гэта шукаць тых, з кім трэба размаўляць па-беларуску, да? Бо любая мова – гэта камунікацыя. Любая мова – гэта пэўныя высілкі, якія мы мусім зрабіць. А навошта гэта рабіць? Да? Калі я рускаязычная і моя сківіца не дазваляе мне вольна размаўляць па-беларуску. Можна я крыху вярнуся, мне просто вельмі цікава, нас вельмі часто задавалі такое пытанне, вот вы там нацыянальную ідэю шукаеце, беларускую, а якая вот нацыянальная ідэя у Германии, там, ці во Франции, ці ў Новой Зеландии, там, вот вы можете сказать, прагучалі ад вас словы украінская нацыянальная ідэя, яна якая? Мова і традыцыі, і гісторыя. Веданне гісторыі вельмі добра дазваляе зразумець, а вораг хто? Не шукаць ворага ўнутры, да? Не шукаць ворага на поўдні, не шукаць ворага на поўначы. Вся беларуская гісторыя,
яна вельмі добра дэманструе, а хто вораг. І калі б беларусы ведалі мову, яны б не ведалі, да? Калі б яны жылі у беларускай мове, яны б былі па-за тым неверагодна моцным уплывам, пад якім знаходзяцца зараз з боку ўсходу. Калі б беларусы ведалі гісторыю, мы б цудоўна разумелі, што все праблемы з беларускай дзяржаўнасцю, з беларускай нацыянальнай ідэяй, яны шлі з усходу. Таму я і спрабую пераканаць, да, таму гэта і маё перакананне, што нацыянальная ідэя гэта перш за ўсё каштоўнасці, якія не абмяркоўваюцца. І гэта не толькі нацыянальная ідэя, гэта яшчэ і гарантыя нацыянальнай бяспекі і недатыкальнасці. Слушайте, вот вы опять говорите про Россию, что она сильно мощная. Да какая она к лешему мощная, какое там культурное влияние, если честно. Можно посмотреть рейтинги гуманитарных факультетов, которые там в Москве и Санкт-Петербурге. И, в общем, это где-то все на уровне Венгрии, Польши, дай Боже, а может даже и Румынии. Просто мне кажется, мой опыт мне говорит, что на самом деле у России никакого особенного культурного влияния нет, а влияние, которое есть в России, в Беларуси, это желание самих белорусов находиться под этим влиянием. То есть это не эхо Москвы такое хорошее, что его все слушают. Это просто белорусы хотят слушать эхо Москвы. У них просто как-то почему-то их тянет в эту сторону. Вы говорите, что вот белорусы должны, если бы белорусы знали свою историю, так им эту историю рассказывают вот уже 30 лет. И очень хорошо рассказывают и канал Белсат, и канал там, Радио Свобода рассказывает. И вот у нас на Еврорадио есть там дата-генератор. Постоянную историю кто рассказывает. Книг полно. Мы общались с историками белорусскими, которые, в общем, всю жизнь, там, Владимир Орлов, положили на то, чтобы белорусам рассказать, кто они. Но их никто не слушает. Они живут в ситуации, когда они как бы никому не нужны. А при этом нужны люди вот почему-то из Москвы. Почему, непонятно. И это, да, кстати, и так как бы заканчиваю. И это коренным образом отличается от того, что вот, не знаю, в соседней Латвии, Литве и Эстонии. Там, в общем, отъезжаешь от Минска на 100 километров и попадаешь в общество, которое, в общем, как бы, вот у них нет Москвы, как бы не существует ее. Есть Лондон, есть Париж, есть Берлин, есть Торонто, есть Нью-Йорк, да, а Москвы не существует. И там нет никакого влияния, потому что они не хотят, чтобы это просто, как бы, им просто не надо, а его и нет. А белорусам почему-то надо. Просто вот мне кажется, что у вас в вашем, извините за долгую реплику, прозвучало, что, в общем, белорусов кто-то заставляет. По-моему, вот белорусов как раз никто не заставляет. Они сами почему-то все время смотрят на восток. Непонятно почему и зачем. Таму што расійская мова, у адрозненне ад літоўцаў, латышоў, украінцаў, у якіх і ў савецкія часы была украінская, літоўская, латышская мова, і якія ставілись да мовы як да каштоўнасці. А беларусы ставілись і ставяцца да мовы як да дадатковай нагрузкі. Навошта было ў Савецкім Саюзе вывучаць беларускую мову? Так это же их собственное, такое ставление, собственное отношение. Потому что... вот они так ставятся, и бог с ним. Калі бог з ім, то 2-3 гады і русский мир будзе не побач. Русский мир будет тут. Так белорусы вроде как, судя по тому, что они никак не шевелятся, они, наверное, согласны. Вы знаете, сейчас главой администрации президента в России является человек с эстонской фамилией... Господи, я ее опять забыл. В общем, он... Войной его фамилия. А его дед когда-то был главой ЦК партии Эстонии. И очень сильно взялся за русификацию эстонцев. И то ли в 1978 году, я опять путаю, то ли в 1979 году на него было совершено покушение. В него стреляли за то, что он пытался эстонцев сделать русскими. И это было в 1979, это конец 80-х годов. Это на фоне войны в Афганистане. Это после массовых репрессий.
это после тотальной зачистки эстонского общества. Эстония маленькая страна, она в 9 раз меньше, чем Беларусь. Ну и как бы ничего, нашлись люди, которым эстонцы настолько не хотели переходить на русский язык, что нашлись какие-то люди, которые, в общем, как бы показали в Москве, что мы хотим оставаться эстонцами. В Беларуси, насколько я понимаю, никаких покушений там на Петра Мироновича никто не совершал и даже не готовился. Это такая коллективная воля людей, которые проживают на этой территории. Ну, по крайней мере, со стороны вот это так похоже. Это так выглядит. Тотальная зачыстка – гэта не толькі колькасць насельніцтва, гэта яшчэ і, ну, калі можна так сказаць, якасць насельніцтва. Што такое Беларусь у Савецкім Саюзе? Гэта пастаянныя чысткі. І неважна, гэта 9, 10, 12 мільёнаў, да, ці гэта мільён насельніцтва. Самае галоўнае, што беларусаў, пачынаючы там з 19-го года, 17-го года, знішчалі, вывозілі і замест беларусаў прывозілі ісконна рускіх, якіх селілі і якія, безумоўна, не ўспрымалі сябе часткай культуры, часткай мясцовай культуры, да, альбо там тутэйшыя. Пры ўсёй нелюбові да тэрміна тутэйшыя лепш ўсё ж такі быць тутэйшым, чым прыйшоўшым, прывезеным, а што... Панаехаўшым. Рускім са знакам якасці. Самым, што не на ёсць. І пасля Другой сусветнай вайны далучаная заходняя Беларусь. В прынцыпе, тое ж самае адбывалось. Калі мы зараз пабачым сітуацыю ў Берасці, Берасці там заходняя Беларусі, падаецца, што мусіць быць лепшая сітуацыя з мовай, лепшая сітуацыя з успрыняццём рускага міра, чым, ну, напрыклад, у Віцебску, але мы бачым, што Берасце самы зрусіфікаваны горад. І да, вы тут узгадывалі вышэйшую адукацыю, і у Берасці з навучальнымі установамі, вышэйшымі навучальнымі установамі вельмі цікавая сітуацыя. Гэта проста гнездо расійскага міра. На базе Берасцейскага універсітэта дзейнічае некалькі праграмаў, якія фінансуюцца Расіяй. І гэта праграмы, ну, такія досыць агрэсіўныя. Больш за тое, вон у нас 22-го рыхтуецца правядзенне вялікага мерапрыемства, расійскага мерапрыемства этнічных рускіх з тэрыторыі былога Савецкага Саюза, якія збіраюцца, калі не памыляюсь, якраз у Берасці. І арганізоўвае яго не Расія, да не амбасада Расіі, да, яны там куріруюць. Але арганізацыі займаюцца грамадзяне Беларусі. Тому и о чем это нам? Смотрите, это нам говорит о чем? О том, что Россия такая страшная, могущественная и может, в общем, в городе Брест организовать себе все, что она хочет. Или белорусам настолько безразлично то, что они белорусы, что они, в общем, как бы вот берут первое, что попалось им под руку. Вот Россия предлагает им быть русскими, они как бы, ну и бог, давайте мы будем русскими, не вопрос. То есть я к тому, давайте, это вопрос курицы и яйца. Да, кто тут курица, а кто яйцо, кто первее. Это Россия такая сильная, что, в общем, у нее есть возможность целый народ обезличить, сделать его, ну, как бы лишить его языка, лишить его истории, лишить его памяти, корней. Или белорусам настолько безразлична своя память, свои корни и свой язык, что они готовы стать, ну, допустим, русскими. Как бы, почему, со знаком качества. Да, и еще и обогнать русских в русскости. То есть как бы вот сейчас белорусские суды работают, ну, просто, как бы, я думаю, суды за Уралом как бы вот, ну, облизываются. Неужели так можно? Это же как бы каждый день целые инновации. Вот. Ну, то есть вот вопрос. Кто виноват? Я б не казала, што тут штосьці адно, так, это два в одном, нават тры ў адным. Наколькі там моцная Расія, гэта пытанне не нашай нацыянальнай ідэі, гэта пытанне іх нацыянальнай ідэі. І якраз са сваёй нацыянальнай ідэяй яны спраўляюцца значна лепш, чым мы спраўляемся са сваёй нацыянальнай ідэяй. Хаця там таксама ёсць пэўныя пытанні, праблемы, і гэтыя праблемы яны спрабуюць вырашаць у тым ліку за кошт нас, за кошт беларусаў. Як у свой час Савецкі Саюз
за кошт беларусаў, за кошт выхадцаў з іншых саюзных рэспублік вырашаў свае праблемы. Праблемы з кадрамі, праблемы з савецкай ідэяй, выцягваючы перспектыўных спецыялістаў, выцягваючы увогуле мазгі з саюзных рэспублік. Зараз, в прынцыпе, тое ж самае Расія робіць і з Беларусью. Вы сейчас про Зерманта, что ли? Это, как бы его Беларусь вытянула вот эти мозги. Я думаю, что Беларуси только лучше стало, нет? Ну, если эти мозги уехали вот куда-то вот в глубины Евразии, там как затерялись где-нибудь на Волге, и больше про них не стало бы слышно. Ёсць тыя мазгі, якім вельмі хочацца пажадаць добрай дарогі, а ёсць мазгі ў выглядзе абітурыентаў, якіх бы вельмі хацелось затрымаць у Беларусі. Калі мы пабачым сітуацыю з вышэйшай адукацыяй у Беларусі і ў Расіі, гэта дробязь. Расія у 10 разоў на парядак павялічыла квоту для беларусаў на паступленне ў расійскія ВНУ. Гэта квота дае магчымасць беларускім абітурыентам да траўня, у сакавіку, у красавіку не проста вызначыцца, куды яны паступаюць, а паступіць. І беларускія абітурыенты з лепшых. Ім не патрэбныя троечнікі, да, яны цягнуць лепшых, ну і перш за ўсё, канешне, цягнуць тэхнарей. Іх перш за ўсё цікавіць не гуманітарыі. Вышэйшыя навучальныя установы Расіі праводзяць свае ўласныя конкурсы, і на падставе гэтых конкурсаў у сакавіку беларускія абітурыенты робяцца ўжо расійскімі студэнтамі. Извините, я вас опять перебил. Вот буквально вот сегодня утром слушал, как это называется, вице-канцлер Оксфорда. Слушайте, они тем же самым занимаются. Конечно. Все открыто, приезжайте. Да, насколько я понимаю, Польша такие же преференции для граждан Беларуси, которые студенты. Тоже, пожалуйста, можно поехать в Варшаву, можно поехать в Краков, можно поехать в Лодзь, в Быдгощ, там тебя ждут. Вильнюсовский университет, Каунасовский университет, больше того, гэтым займаецца і Чехия, гэтым займаецца і Литва. Господи, даже Румыния, Бухарест тоже все приглашают. Но ваши белорусы почему-то кочуют в Саратов. Чего им там делать в Саратове, непонятно, но они зачем-то туда едут. Судя по тому, что вы говорите. Это вертание до пытания. Мы снова вертаемся до национальной идеи. Я опять возвращаюсь к вопросу. Так это может быть не Россия такая мощная. Это просто у вас как-то компас сбит не в ту сторону. Стрелка не туда поворачивает. Может быть, нужно эту стрелку как-то обратно повернуть, на запад, да? Там университеты лучше, Оксфорд лучше, чем Саратовский. Безумовно, але Оксфорд – гэта ангельская мова, Польша – гэта польская мова, Чехия – гэта чэшская мова, а тут Россия з расійскай мовай. И белорусы, яким лень напруживаться. Еще раз. Вы сейчас говорите про лучших. Правильно я понимаю, что лучший студент в Беларуси, он настолько... он лучший, конечно, в Беларуси, но вот у него те участки мозга, которые отвечают за освоение языков, да, они не очень хорошо работают. То есть, условно говоря, у студента из Молдавии, которого тоже в Оксфорде ждут, и которого тоже в Варшаве ждут, да, ему нужно где-то полгода, 7-8 месяцев в год, и он на английском более-менее сносно говорит, и его принимают в университет, если он конкурс проходит. А белорус – это какой-то особый вид студента, при том, что у него есть, у него есть одаренность, да, и в его специальность, но к языкам напрочь, где только по-русски и больше нигде. То есть это специфика белорусов, что ли, такая? Я опять боюсь запытаться, на якой мове в Молдове школьники атрымліваюць адукацыю? На румынской. На молдовской. В Украине школьники атрымліваюць адукацыю на украинской. І ім трэба вучыць толькі умоўна ангельскую, польскую, а беларусам трэба вучыць яшчэ беларускую, а расійскую ім вучыць не трэба. Так они ее не учат, белорусскую. Что вы рассказываете? Да не учат они ее благополучно забывают. Знаем мы их приглашали. Вот они на вашем месте сидели, мы их спрашивали. У меня белорусская лучше. А я, моя белорусская, я на Кожука слушаю постоянно. Все. И у меня белорусская лучше, чем у них.
Ну, дробязь такая. У мяне 15гадовы сын, у якога асноўная мова камунікацыя беларуская. Пры гэтым ён вучыцца і вучыўся ў расейскамоўным асяроддзі. Пры А гэтым с у английским яго как? прыстойная ангельская. Зараз ён Оруэлла чытае па-ангельску. Ну, это как бы правильно. Хороший комментарий к новостям в Беларуси. Это гаворыць пра тое, што калі будуць вучыцца і валодаць яны беларускай мовай, то ангельская прыйдзе паралельна. Польская, украінская, чэшская, славацкая. Пакуль беларусы зразумеюць, што беларуская мова і нацыянальная ідэя гэта пэўны плюс яшчэ і ў будучым. Значна прасцей вывучаць польскую, украінскую, славацкую, чэшскую, калі ў цябе ёсць не проста базавая беларуская, да, калі ты не проста робіш выгляд, што я там чытаю і переважу са словарём, а тады, калі ты вольна размаўляеш па-беларуску. У любым выпадку тады ёсць разуменне і польскай, і славацкай, і чэшскай, но пра украінскую размовы няма. Да, між іншым, у майго сына яшчэ вольная украінская, па-за беларускай. Давайте крыху ад гэтай студэнцкай тэмы да жнівеньскай. Вось вы расказалі пра тое, што вот пачала фармавацца ўсё ж такі, можа быць, пад жніўня нацыя беларуская на нейкі, ну, пайшла ў бок фармавання, скажем так. А вось гэтыя ўсе дваравыя канцэрты, якія праходзілі ў гэты час, сустрэчы з літаратарамі, з філосафамі, метадолагамі, палітолагамі, усім кім заўгодна. То есть вось гэта цікавасць, пачынаючы ад таго, што сваімі беларускімі, не якога-небудзь там Чайфа запрасілі, а запрасілі Лявона Вольска, запрасілі Краму, Джей Морс, там яшчэ каго-нибудь. Вот. Тое, што запрашалі, можа быць, нават найперш ось беларускамоўных. Слухалі выступы на беларускай мове той же самай Ганны Севярынец, там ці яшчэ каго-нибудь. Гэта сведчанне таго, што пайшлі ў бок таксама і цікавасці да мовы, да вот сваёй нейкіх культуры, вот, ну, прынамсі той, што зараз вот ёсць хаця бы, а праз гэта можа быць і да гісторыі цікавасць прачнуцца. То есть вот ёсць оно, з'явілася это. Зараз мы записываем гэтую праграму па прашэсці амаль года пасля тых падзеяў. Вот можна неяк асэнсаваць, вось вы як палітолог, гэта дало нейкі вынікі плён? Мне хацелось бы, канешне, верыць у тое, што гэта цікаўнасць. Але і я пабуду досыць цынічнай і утылітарнай і скажу, што гэта хутчэй супрацьпастаўленне беларускай уладзе. Да, то есть вот мова, стаўленне да беларускай мовы, да ўспрыняццё беларускай мовы менш агрэсіўна, чым было год, паўтары, 2 таму. Гэта не таму, што з'явілась вялікая цікаўнасць. Яна з'явілась. Але, на жаль, не ў тым аб'ёме, не ў той колькасці, у якой хацелось бы. Беларуская мова, яна стала своеасаблівым крытэрыем стаўлення да беларускай улады. То есть, калі беларускамоўны, гэта не беларуская улада. Вот, на жаль, збольшага гэта так. Добра. Я прыму гэта, таму што вось адразу, калі мы пісалі гэтыя праграмы пасля жнівеньскіх падзеяў, пасля восеньскіх падзеяў, і я казаў, што гэтая цікавасць, там, скажем, да беларускага, цікавасць да сцягаў, то гэта сімвалы пратэсту, а не прыняццё каштоўнасцяў. Але калі мы кажам пра пачатак фармавання нацыі, вось цягам гэтага часу, што прайшло, вот што з гэтым працэсам фармавання? Ну, прынамсі, з таго, што я заўважаю. Я думаю, што гэта, Зміцер, і вы заўважаеце. Да беларускай мовы сталі ставіцца менш агрэсіўна у крамах, у транспарце, на вуліцы. Калі раней, ну, я не скажу, што часта, але рэгулярна былі выпадкі, калі проста такая акцыя агрэсіі, калі чуюць мову, асабліва ў краме, калі звяртаешся, зараз гэтага амаль няма. Але з другога боку, да, гэта сапраўды сімвалік, гэта самавызначэнне і гэта самадэкларацыя
сябе атрымліваецца вот на сёння. Выпадкі, калі, скажем, вот мы ведаем про тое, што ну, чалавек знаходіцца ў зняволенні і яго некалькі разоў кідалі ў карцер за тое, што ён размаўляў з супрацоўнікамі установы па-беларуску. Вот па-беларуску ў карцер. Зараз мы пішем эту праграму ў той час, калі нібыта распрацаваны ўжо нават законапраект аб прызнанні бел-чырвона-белага сцяга і воклічы ў жыве Беларусь як нацысцкімі, калабарацыянісцкімі, ну, карацей кажучы, забараніць гэта ўсё. Вось гэта сітуацыя, яна якім чынам, першае, якім чынам паўплывае на стаўленне да ўсяго гэтага пералічанага ў грамадстве, і другое, ці не павялічвае оно раскол у грамадстве? Безумоўна, яно павялічвае раскол. Але з другога боку, а ўсё, што ў нас застаецца ў такім выпадку, гэта мова з сімваляў, калі няма сцяга, калі няма герба, хаця з гербам насамрэч вельмі складана, таму што ў нас ёсць закон, які выносіць... Я нагадаю, герб... інагда не да законаў. Так, але зараз мы бачым працэс падцягвання законаў да сённяшняй сітуацыі. Як там Максу Леніна гэта было пра суды і рэпрэсіі? И того, и другого побольше. Не. Там было так, что трэба узаконіць рэпрэсіі, там такое. Нет, я не знаю. Но я посмотрю, хорошая фраза. Действенная. І калі з сцягам все досыць проста, трэба проста прыняць закон, які забараняе, які выносіць сцяг па-за межы прававыя, ну, не зусім правы, па-за межы закона, то з пагоняй сітуацыя складаная, яго адразу трэба выключыць з культурнай спадчыны. Гэта частка культурнай спадчыны Беларусі. Адпаведна, адразу трэба ўнесці змены ў адзін закон, а пасля прыймаць другі закон. Гэта больш рухаў, дадатковых рухаў. Ну і такая дробязь побач ёсць Літва, для якой пагоня гэта афіцыйны герб. І прызнаць афіцыйны герб другой суседняй дзяржавы экстрэмісцкім і фашысцкім і калабарацыянісцкім, гэта досыць рэзкае рашэнне нават для сучаснай дзяржавы Беларусь. Да не будуць нічога прымаць, парыцца не будуць. Ідзеш з гербам пагоня, пікетаванне, там недазволенае масавае мерапрыемства і ўсё, 15 сутак. Мы бачым, што апошніх месяцы два беларуская дзяржава, яшчэ раз паўтарусь, яна падцягвае законы пад тую сітуацыю, якая склалась. Мы можам там разважаць, наколькі гэта недэмакратычна, абмежаванне магчымасці збірацца, увогуле абмежаванне. Мы можам разважаць, наколькі гэта недэмакратычна, ліквідацыя грамадскіх арганізацый, палітычных партыяў, суцэльныя сістэмныя наезды на сродкі масавай інфармацыі, але дзяржава гэта робіць у межах тых нарматыўных актаў, якія яна прымае. І калі будзе неабходнасць, прымуць і такія са складанасцямі, з нюансамі, з выняткамі, але прымуць. І тады мы вяртаемся да таго, з чаго мы пачыналі. З сімваляў застаецца толькі беларуская мова. І пакуль мы не зразумеем гэта, да, пакуль мы не пачнем ставіцца да беларускай мовы як да безумоўнай каштоўнасці, як да сімваля, як да рэчы, якая не мусіць абмяркоўвацца ў крытэрыі прыярытэтаў, мы будзем прайграваць. Мы будзем прайграваць. Это произойдет? Извиняюсь, это произойдет когда-нибудь? Ну, вот вы в это верите? Гэта пытанне, у якім я вельмі хачу быць аптымістам. А на чем основывается ваш оптимизм? На тым, што беларусы павялі сябе за апошні год нечакана. І
я хочу верыць у тое, што і ў стаўленні да беларускай мовы яны ўсё ж такі павядуць сябе нечакана і нелагічна для сябе. Да, напружацца, пераступяць праз уласную лень, праз нежаданне выдаткоўваць пэўныя ресурсы і ўсё ж такі вывучыць мову. Я бачу ў сваім у тым асяроддзі, у якім я камунікую за апошні год, шмат людзей імкнецца перайсці на беларускую мову. Тых, якія раней былі расейскамоўныя. Яны спрабуюць пісаць у сацыяльных сетках, яны спрабуюць размаўляць. І калі гэта робяць дзесяткі, то мне вельмі хацелася б поверить у то, что это зробят и миллионы. То есть вот вы верите в то, что вот как евреи в 20 веке после известных печальных событий от идиша перешли к ивриту массово, то же самое произойдет и с белорусами. Они перейдут от русского языка к белорусскому. Я правильно понимаю? Ну, вот вы ждете чего-то такого. Я вот разумею, что это еврейского... цуд, але давайте будем хоть у чымсьці верить у этот цуд. То есть белорусов спасет чудо? Да. Когда они поведут себя нелогично? Так. Окей. А наколькі беларусы здольныя ўсё ж таки мы ж кажам про вы ж як палітолог павінны на нейкім навуковае пацверджанне сваім нават жаданням і пажаданням, потому что один раз можа быць выпадковасць нечакана павялі себе, 2 разы это тэндэнцыя, а 3 разы гэта ўжо нешта так. Сістэма, да, пакуль мы маем 1 раз выпадковасць. Мы уже за 30 лет 1 раз повели себя. Значит, зараз, может, сполохаются. В ближайшие 60 лет перейдут, да, или нет. Ну, то есть я разделяю вашу веру, потому что я безумен. Вот, но это самое... А можно еще какой-нибудь аргумент, кроме того, что белорусы сойдут с ума и начнут вести себя как бы ровно наоборот, как они вели себя последние 100 лет? С одного боку гэта цуд, а с другого боку гэта логика, гэта такая банальная логика. Пакуль мы размаўляем па-расейску, масава размаўляем па-расейску, мы з'яўляемся часткай рускага мира. Мы знаходзімся пад інфармацыйным уплывам. І абмежаваць гэты інфармацыйны ўплыў можна досыць лёгка, да, выйсці з расейскамоўнага такога уплыву, з расейскамоўнага сусвету. Таму з аднаго боку гэта цуд, бо да, гэта досыць складана, гэта адмысловая праца ў пэўным накірунку, а з другога боку гэта логіка, якая мусіць падштурхоўваць да пэўных дзеянняў. І калі будзе зразумела, што гэта адно з нешматлікіх, што застаецца дзеля таго, каб захавацца, дзеля таго, каб выжыць у тых умовах, якія нам ствараюць, у тым ліку і ўсходнія суседзі, я ўсё ж такі веру ў тое, што беларусы будуць дзейнічаць з аднаго боку нелагічна, а з другога боку утылітарна, разумеючы, што гэта той шлях, той адзіны шлях, які застаецца дзеля таго, каб захавацца і дзеля таго, каб выжыць у выглядзе нацыі, у выглядзе беларусаў. Засталося Извини, у меня последнее, у меня мнение есть такое, что, в общем, белорусы, если перейдут и перестанут пользоваться и русским языком, то они перестанут его пользоваться в пользу английского языка. Потому что перейти на белорусский с их точки зрения это безумие, хотя с точки зрения их соседей это как раз абсолютно нормально. А массово перейти на английский, это было бы для них, наверное, вообще оптимальным вариантом. Это было бы и по-белорусски, то есть просто. То есть надо выйти из российского информационного влияния. Не вопрос. Выучиваем язык, на котором BBC. Все. И нас никто не догонит. Да? Байдена слушаем в оригинале. С утра до вечера вышли. И плюс белорусская мова, к которой у белорусов довольно специфическое отношение, учить ее не треба. Потому что я уже вышел и из-под влияния Москвы, которая нас так всех пугает. Да, вышел и вышел, все. А белорусская мова, хай там поэты, поэтки выучают где-нибудь там
на филологическом факультете, а я вот как-нибудь с ангельской помучаюсь. Вот вы не верите в переход в английский? То есть, что они быстрее на английский перейдут, чем на белорусский? Не веру. И для Почему? мяне тут Ну, ёсць некалькі таких тлумачэнняў, Потому что чаму. в Лондоне же заробки. Вы понимаете, это же святое. Заробки. До А Лондона заробки трэба это- добрацца, а Польша под бокам, Украіна под бокам, Чэхія адносна недалёка і Славакія адносна недалёка. А яны ўсё ж такі, ну і умовы пэўныя прапануюць, і любая з гэтых моваў яна лягчэй вывучаецца на базе беларускай, чым на базе расейскай. Таму зноў-такі, калі мы кажам пра логіку, калі мы кажам пра розум, які ўключаецца, да, то ўсё ж такі больш запатрабаванай будзе беларуская, таму што на базе беларускай прасцей вывучыць мовы суседзяў, якія чакаюць беларусаў. Вот гэта ўсё ж такі аргумент, тому что словы ваши про тое, что перайсці на беларускую мову, каб захавацца як нацыя, у мяне вот просто ўзнікае такое пытанне: беларусы хочуць это, ім трэба гэта захавацца як нацыя? Вот гэта сумнае пытанне, на якое і цяжка, і не вельмі прыемна адказваць. Потому што насамрэч мы бачым за апошні час, што беларусы хочуць захавацца як народ. Беларусы хочуць захавацца як дзяржава. А вот з пытаннямі, наколькі запатрабаванае разуменне і ўспрыняццё сябе як нацыя, гэта пытанне такое невызначанае. А белорусам парламент нужен, нет? Ну, вот парламент. Белорусам Вот бывает, потребны только есть такая белорусская мроя, что у нас будет парламент, мы его назовем Соймом, будем там заседать, вопросы решать, красиво говорить. Можем называть як заўгодна, але самае галоўнае, што гэта мусіць быць выключна парламент. Чым менш у Беларусі будзе персаналей, чым неважна, гэта прэзідэнт, гэта прэм'ер-міністр, тым для Беларусі, беларускай нацыянальнай ідэі будзе лепш. У беларусаў ёсць традыцыі дэмакратыі, і вельмі хацелася б, каб беларусы вернулись да гэтых традыцыяў. Да, і зноў мы вяртаемся да нацыянальнай ідэі. Мова, гісторыя, традыцыі. Вот было б веданне гісторыі і традыцыі, кожны беларус бы разумеў, што для Беларусі характэрна якраз успрыняццё улады як парламенцкай, а не як прэзідэнцкай формы. Ну, тут можна пажадаць і накіраваць нашых слухачоў, гледачоў да папярэдніх выпускаў праграмы «Ідэя Х», дзе выдатныя гісторыкі, якія вывучаюць, там, скажем, Великое княство Литовское, судовую законодаўчую сістэму ВКЛ, там рассказывали про ўсе гэтыя традыцыі. Давайте все ж таки на завяршэнне, нягледзячы на вот такой пессімістычны погляд Вольгі на само пытанне, ці жадаюць беларусы захавацца менавіта як нацыя, а не народ, нацыянальная ідэя ад Вольгі Харламавай, з якой яна жыве сама і якую, можа быць, хацела перадаць усім астатнім 9,5 мільёнам беларусаў у Беларусі і сотням мільёнаў замежжа. Беларусь перадусім. Не новая, не старая, а просто Беларусь. У нас няма іншай Беларусі. І у нас няма іншых людзей. Таму Беларусь перадусім. Патэнцыйна экстрэмісцкі лозунг «Жыве Беларусь» не падыходзіць? Жыве. Мова, гісторыя, культура, традыцыі – гэта як складнікі. Гэта частка Беларусі. Ну що ж, дарэчы, добрае і, ну, калі раптам вот законы вот падгоняць пад патрэбы дзяржавы, то Беларусь перадусім таксама добры лозунг, і як нацыянальная ідэя гучыць таксама выдатна. Дзякуй вялікі. Нацыянальная ідэя ад Вольгі Харламавай. Беларусь перад усім. Пагаджаюся. І на развітанне хочу падараваць вам... Да. На развітанне хочу падараваць вам такі кубачак з надпісам
ідэя X, Еўрарадыё, Сым Бальбай, наш партнёр, не указаны на гэтым кубачцы, але ён маецца заўсёды віртуальна, як наш басаногі філосаф, заўсёды побач з намі, піць каву, гарбату, какао з чаем, і думайце про тое, што Беларусь перадусім, а ваша мара про тое, што беларусы здзейсняць чарговы, нечаканы нават для саміх сябе крок і перайдуць на беларускую мову, яна ажыццявіцца. Вольга Харламова, Дякую. Максим Гарунов, Ідэя X. Слухайце і глядзіце нас.